Глядзі, Кася, які жук. Ого! Ну і роги у яго. Ведаєш, як його зовуть? Як? Жук-олень. Не диво з такими рогами. Доброго ранку, дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри. А ми з Лесиком живу природу вивчаємо. Ага, стільки цікавого і незвичайного у їй. Лесик, а ось гляді, який ще жук буває. Вусатий. Ага, гэта хрушч, Кася. Яны вясной з'яўляюцца. Іх бывае вельмі многа. Лятаюць і гудуць. Посадку давай! Калі ласка, О! месца ж хапае. Ой, ой! Бум! О, ну я і бумкнулася. Ледь вусы не зламала. Осторожней. Усё, жук, Кася, сядай, адпачні. Дякую. І все ж, я не розумію, чому у хруща вуси, а у жука оленя роги? І на що яны ім? Гэта сапраўды вельмі цікавае пытанне. А ты сама як думаеш? Ну, звичайному лясному оленю роги патрэбныя, каб абараняцца ад драпежнікаў ці змагацца на турнірах. Правильно. І жуку оленю яны патрэбныя для таго ж. Ого! Я думала для прыгажосці, а яны імі біцца надумалі. У задзіры які. А вусы? Таксама не проста так, а для нечага патрэбныя. Так і ёсць. А для чаго? Біцца імі не паб'ешся. Не, яны хрушчам для таго ж, для чаго і ўсім вусатым жывёлам. Вось, напрыклад, коціку, для чаго? Мяу. Мяу-мяу. А ты сама як лічыш? Ой, кіса-кіса-кіса, які ты мілы. Мяу-мяу-мяу. Ну, спытай мяне пра вусы. Котик, а на што табе вусы? А я вось так до цябе близенько подойду, вусамі цябе крану, і нават у поўнай цемры адразу цябе пазнаю. Ух ты, котик, дык вусы у цябе нібы антэнкі? Мяу, так і ёсць. І хрушчу ягоныя вялікія вусы таксама для арыентацыі ў прасторы патрэбныя. Нічога ў прыродзе выпадковага не бывае. Ой, вельмі цікава. Ой, Лесик, Што? мы с тобой загуляліся, а мульчик же пачынаецца. Сапраўды, ледзь не прапусцілі, глядзі. Глядзі. Ой, прабачце, спазнілася. Прывітанне, сябры. О, Вара, добрай раніцы. Прывітанне. А дзе ты была? Трэба было адзін параграф дачытаць. Дачытала? Ага, цяпер парадак. Лесик, а полоски? Што палоскі? На што яны жывёлам? І палоскі, Касечка, таксама нездарма. Так, відаць, я нешта цікавае прапусціла. Але для чаго яны? Чаму тыгры, барсукі, пчолы і некаторыя жукі паласатыя? А, зразумела, вы пра розных жывёл гаворыце. Так, пачалі мы з рогаў і вусоў, а вось цяпер пра палоскі. І пакуль не зразумела, на што яны. От давайте у гледачаў спытаем. Сябры, як вы думаеце, на што жывёлам палоскі? Што вы кажаце? Для маскіроўкі? Справядліва. Палоскі патрэбны, каб хавацца ў траве ці трыснягу. Тыгр там зусім як невідзімка. О, так уже невидимка. Не верыш? Зараз упэўнішся. Бачыш тыгра? Не. А ён там ёсць. Прыгледзься лепей. Ды я так гляджу, што нават міргнуць баюся і ўсё роўна не бачу. Дзе ён? Вось жа. Ух ты! А я яго не заўважыла. Вось што значыць палоскі. Вось што значыць правільная маскіроўка. Упэўнілася, Кася? Упэўнілася. Прырода пра ўсіх клапоціцца і кожнага фарбуе па-свойму. Лесик, я ўсё зразумела. Дзякую. А мульчик хутка пачнецца. О, добра, што нагадала. Зноў ледзь не загаварыліся. Тады уключаем. Уключаем. А зараз наша любимая гульня – загадкавае кола. Ура!
Правила теж. Вядома, две першыя загадкі будуць для вас, дзяўчынкі. Ага. А апошняя, як заўсёды, для нашых гледачоў. Дзяўчынкі і хлопчыкі, хутенька бярыце паперу і ручку, каб потым запісаць сваю загадачку. Я зараз буду крутіць кола і выбіраць нумар загадкі. А я яе загадваць. Дарэчы, хто першы будзе даваць адказ? Можна я? Добра. Ну што, кола разганяецца, гульня пачынаецца. Абра, выбірай лёгенькую загадачку для мяне, Варачка. І ў цябе загадка нумар 1. Лесик, якая? Номер 1. Слухай. Ляцеў птах цераз дах. Сеў на воротах у чырвоных ботах. Лесик, ну чаго ты выдумляеш? Птах у ботах! Не носяць птушкі ботаў! Кася, гэта ў пераносным сэнсе. Усё роўна нічога не разумею. І пра пераносныя боты таксама. Кася, гэта вельмі лёгка. Падумай добра. Я не магу. Не атрымліваецца. Тады прасі дапамогі. У гледачоў? Правильно. Сябры, падкажыце, што за птах у чырвоных ботах лятае над дахамі? Што? А грамчэй можна? Ай, правда лёгка. Як я сама не здагадалася. Дзякую. Ну, Кася, ёсць адказ? Ёсць. Мне дзяўчынкі і хлопчыкі дапамаглі. Гэта бусел. Правильно, малайцы. Цяпер моя загадка. Цікавы, які нумар вары трапіць? І... 5. Так, і гэта вось такая загадачка. Круглы, як сонца, гарыць пад ім донца. Зарумянены бачок, шух на рушнічок. Ой, нават не уяўляю, што гэта можа быць. Так, круглы як сонца. Угу, Гарыць пад ім донца. правильно. Зарумянены бачок. Шух на рушнічок. Толькі моя мама не на рушнічок яго кладзе, а на вялікую талерку. І так можна. Вара, ты што? Адгадала такую скулатаную загадку? Ну, вядома, гэта вялікі румяны блін. Выдатна, Вара, бінга. Неверагодна. Вы, дзяўчынкі, са сваімі загадкамі выдатна справіліся, малайцы. Цяпер чарга нашых гледачоў паказаць сябе. Сябры, вы гатовыя? Цудоўна, мы ў вас верым. Удачы вам. Пачынаю. Абракадабра, лёгкую загадку выбірай, бра! Нумар 4. Ну, Лесик, яна не складаная? Не, слухайце уважліва, сябры. Носіць домік на сабе, галава у адным акне. Вокна ёсць яшчэ 5. У іх лапы і хвасток. Сапраўды вельмі лёгкая. Ага, гэта я для вас пастаралася. Абракадабра! Стараліся ўсе. Сябры, вашы адказы малюнкі мы, як заўсёды, чакаем па адным з адрасоў. Электронным добраранок.tv@gmail.com Ці па паштовым 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». І не забудзьцеся у лістах напісаць крыху пра сябе. Нам гэта вельмі цікава. У адной з нашых будучых праграм мы абавязкова пакажам вашы малюнкі і з задавальненнем раскажам пра іх аўтараў. Пра вас, сябры. Ну, а зараз яшчэ адзін мульцік. Ну што, сябры, як не шкада, але надышоў час развітвацца. Так, нас чакаюць дзённыя справы. І вясёлыя прыгоды. Кася, а ты ўсё да заняткаў падрыхтавала. Вунь, Вара малайчына, пра ўсё паклапацілася. Ды ўсё я падрыхтавала. Ой, Што, Касечка? забыла. Ну вось, я так і ведаў. Пра што ты забыла? Трэба было алоўкі для малявання завастрыць. Гэта нічога. Я табе дапамагу. Ёсць яшчэ крыху часу, разам хутка управімся. Дзякуй табе, Варачка. До сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Мы, як заўсёды, убачымся зранку,
У нашим доброранку! Нас чекають нові веселі пригоди, тому бить усім!